Шановные сябры, завершаецца чарговы 2019 год нашага жыцця. Падыходзім да парогу новага 2020 году. У гэты момант ускладаем спадзяванні на будучыню і падводзім вынікі мінулага. Для нашай краіны і народу вынікі 2019 году, на маю думку, ёсць неадназначныя. Канешне, для ўсёй Беларусі падзеяй года стала перапахаванне нашага нацыянальнага героя Кастуся Каліноўскага ў Вільні. Гэта быў той момант, калі ў сэрцах шматкроць якіх беларусаў нарадзілася свядомасць неразрыўнай прыналежнасці з айчынай, дадзенай нам самім Богом. Гэта быў узнёслы момант. Выпрабаваннем году для ўсіх нас сталася курыпацкае супрацьстаянне. На жаль, падчас яго ўлада Беларусі не вытрымала іспыту на чалавечнасць. Як вынік, здарылася трагедыя году – курыпацкі крыжалом. Да ўсяго ж, не так даўно пэўны грамадзянін, нібы такі ўладу мае, напрыканцы года прапанаваў Беларусі паставіць помнік злачынцу, кату, забойцу беларускага народу, Сталіну. Гэта балючыя моманты. Згубай году сталася канчатковая немагчымасць жыць у Беларусі паводле сумлення і адначасова не быць парушальнікам закону, напісаных у нашай дзяржаве. Кожны грамадзянін становіцца перад выбарам, чым яму кіравацца. Тыя, хто не вытрымоўваюць дылемы, беспаваротна дзесяткамі тысяч з'язджаюць з Беларусі. Усё адно куды, абы толькі далей. Іншыя, хто пазастаецца, кіруючыся Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь і слухаючы свайго сумлення, бароніць апошні рубікон таго, што нас усіх жыхароў адной краіны аб'ядноўвае дзяржаўны суверэнітэт. Аднак, паступаючы згодна з сумленнем і па закону, яны сёння трапляюць у турмы, атрымоўваюць штрафы, бо парушаюць праўныя нормы, прыдуманыя незразумела з якіх прычынаў і напісаныя незразумела каму служачымі чыноўнікамі. Таму як нормы гэтыя незаконныя і супярэчныя з сумленнем чалавека і Канстытуцыяй, асноўным законам нашай краіны. Вынікам года сталася тое, што мы падышлі да парога, праз які страх пераступіць, як у той казцы, чым далей, тым страшней. Надыходзіць той момант, калі кожны, хто прапаведуе Евангелле ў Беларусі, абавязаны будзе ўзгадаць пра сацыяльнае вучэнне Касцёла і сказаць адкрыта пра права хрысціяніна на пратэст сумлення. І тое, што грамадзянін не абавязаны ў сумленні захоўваць прадпісанні дзяржаўнай улады, калі яны супярэчаць патрабаванням маральнага парадку, асноўным правам асоб або евангельскаму вучэнню. Так кажа сацыяльнае вучэнне. Кожны жа, хто жадае пазаставацца верным Богу, вінен мець свядомасць таго, што існуе, як зноў ж такі павучае Касцёл, сур'ёзны наказ сумлення не ўдзельнічаць нават фармальна ў тых практыках, якія ўстаноўлены грамадзянскім заканадаўствам, але пярэчаць Божаму закону. Больш за тое, кампендый сацыяльнага вучэння Касцёла
гаворыць таксама пра права хрысціяніна на супраціўленне ўладзе. Нагадаць можна і вучэнне, змешчанае ў катэхізме касцёла каталіцкага. Ён метадычна выкладае паасобныя крытэрыі, пры выкананні которых дапускаецца ўзброенае супраціўленне прыгнёту з боку палітычнай улады. Вучэнне касцёла прадугледжвае ўзброеную барацьбу як апошні сродак, які можна застасаваць дзеля таго, каб пакласці канец яўнай і працяглай тыраніі, якая парушае асноўныя правы асобы і прыносіць сур'ёзную шкоду агульнаму дабру пэўнай краіны. Кампендый цытуе словы папы Павла VI з энцыклікі Populorum Progressio. Інакш кажучы, у Беларусі ўсё бліжэй той час, калі з упэўненасцю можна будзе сказаць, што ў валадарства Божае патрапіць той, хто за жыцця быў святым правапарушальнікам. Святым, бо жыў згодна з сумленнем і па закону. Правапарушальнікам, бо жыў у Беларусі. Так вось, сябры, я жадаю усім нам патрэбнага шчодрага Божага благаславенства. Няхай Бог бароніць нас ад узброеных канфліктаў, але ж перадусім няхай Бог і не дазволіць нам сысці з шляху сумлення. Бо, як некалі казала нашая славутая паэтэса і пісьменніца Ларыса Геніюш, нема сумлення, нема і чалавека. Для нас, хрысціянаў, надыходзіць той добры час, калі мы, трапляючы ў розныя выпрабаванні, зможам даваць сведчанне сваёй веры. Ці ж гэта не благаслаўлёны час? А пакуль мы, людзі, то чаго ж нам баяцца? Нас бароніць Бог. Няхай перажываюць тыя, хто ўскладае свае спадзяванні не на Бога, а, напрыклад, мілітарную ахову. Як казаў у гэтым годзе пэўны амапавец, выступаючы ў ролі сведкі на адным з пастановачных судоў: у мяне сумлення няма. Вось няхай перажываюць тыя, чыя ўлада і лёс залежаць ад людзей без сумлення, чые прысуды грунтуюцца на паказаннях бессумленных. Хачу зычыць усім нам, незалежна ад нашых поглядаў і перакананняў, Божага благаславенства. Няхай у кожнай сям'і нашай краіны, ва ўсім агульным нашым доме, незалежнай Беларусі, спаўняюцца словы, якімі некалі сам Бог благаслаўляў сыноў народу абранага, якія ўваходзілі ў зямлю абяцаную. Няхай благаслаўляе цябе Господ і аберагае цябе. Няхай Господ распрамяніць над табою сваё аблічча і адорыць цябе ласкай. Няхай Господ скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. І будуць заклікаць імя маё, і я благаслаўлю іх. З Новым годам, сябры! Супакою вам усім і шчасця!